Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Які у вас плани на сьогодні? Я планую майстраваць паветранага змея, а потым запрошу сяброў і разам мы будем яго запускать. Добрая ідея! А я буду удзельнічаць у падарожжы на велосипедах. У нас такая классная компания атрымліваецца. Будем ехать и дыхать лясным паветрам. Вы по лясных стежках кататься отправитесь? Так, я, мои старейшие браты, их одноклассники и наши батьки. Кася, а ты что заплановала на сёння? А я пойду на речку и буду учиться плавать. А с кем ты пойдешь? Не с кем, а до кого. Я домовилася з цудоўнымі настаўніцамі. Я назірала некаторы час, як здорова плаваюць і нават ныраюць гусі на рацэ. Потым набралася смеласці і папрасілася да іх у вучаніцы. Малайчына, Кася, гусі цудоўныя плыўцы. Вось і я хачу навучыцца так трымацца на вадзе, як гэтыя прыгожыя птушкі. А ведаеце, што гусі не толькі цудоўныя спартсменкі? Я ведаю, што яны яшчэ і чароўныя птушкі. Пра іх не адну казку склалі. Гусі-лебедзі – адна з маіх любімых. Усе чыталі гэтую цікавую гісторыю? Калі яшчэ не паспелі прачытаць, абавязкова зрабіце гэта падчас канікул. А вось вясёлую песеньку пра дзвюх гусей дакладна ведаюць усе. А можа, хтосьці з гледачоў мае такіх весёлых сяброў? У каго з вас на падвор'і ёсць гусі? У Беларусі на кожным вадаёме можна сустрэць сямейку такіх птушак. А ведаеце, што гусі вядомыя не толькі як цудоўныя плыўцы? А якія ў іх яшчэ дасягненні? Існуе вядомая легенда, што аднойчы гусі выратавалі Рым ад вялікага пажару. А яшчэ доўгі час толькі гусіным пяром карысталіся для пісьма чарніламі. А як вы лічыце, у гусей ёсць зубы ці няма? Я дакладна ведаю, што ў іх ёсць дзюба, якой яны пры жаданні могуць балюча ушчыкнуць. Так, таму не трэба злаваць гусей. І падыходзіць блізка да незнаёмых птушак мы не раім. Лесік, ты лепш адкажы, ці ёсць у іх зубы? Будзеце здзіўляцца, але на самым краёчку дзюбкі гусі маюць зубы. Хітранькія якія. А яшчэ я вачэй не магу адарваць, калі гляджу, як гусі адлетаюць у вырай. Яны заўсёды выстройваюцца клінам. А проста чарадой, як іншыя птушкі, гусі не могуць ляцець? Не, яны спецыяльна ляцяць клінам для таго, каб разрэджваць паветра. І тым птушкам, што знаходзяцца за важакамі, ляцець значна лягчэй. А ляцяць гусі на даволі вялікай вышыні. Яны могуць падняцца ў неба нават на 10 кіламетраў. А я ведаю, што гусі пачынаюць плаваць ужо на другі дзень пасля таго, як вылупяцца з яйка. Так што ты, Кася, малайчына, што выбрала сябе ў настаўніцы гусей. Я ведаю гэта. А давайте зробім невялікі перапынак у нашым добраранку, каб паглядзець ранішні мультфільм. А я хутка паеду да сваёй бабулі. Там кураняткі з'явіліся. Ой, я так люблю гэтых жоўценькіх пухнацікаў. Ага, яны такія паслухмяныя дзеткі, ні на крок ад сваёй матулі не адыходзяць. Аказваецца, куры умеюць адрозніваць сваіх гаспадароў. Можа, яны яшчэ розныя каманды умеюць выконваць. Гэта толькі пачалі даследаваць біёлагі. А вось ведаеце, што любімы занятак кур купацца. Нешта я ніколі не бачыла курачак каля вады. А купаюцца яны не ў вадзе. А хіба так можна? Куры з куранятамі любяць прымаць ванны ў пяску і попеле. А яшчэ з куранятамі можна наладзіць лёгкаатлетычны крос. Вы жартуеце? Ніколечкі, на самой справе курачкі вельмі хутка бегаюць. Птушкі-спартсменкі. Яны не могуць пахваліцца вышынёй палёту, а вось хуткасць бегу ў іх добрая. А, і з якой жа хуткасцю яны бегаюць? 14 кіламетраў у гадзіну. Гэта значыць, што 1 кіламетр курачка прабяжыць за 4,5 хвіліны. Птушыная матэматыка атрымліваецца. Сябры, калі вы зараз праводзіце свае канікулы ў вёсцы, абавязкова паглядзіце, як хутка ўмеюць бегаць курачкі.
А ми зараз зробимо яшчэ один перапынак на вясёлы мультфільм. Я хочу перадаць гэты круг табе, Кася. Ой, дзякуй, але яго не вельмі зручна несці на рэчку. Зато ніхто не будзе за цябе хвалявацца. А ведаеце, што гэты просты і знаёмы прадмет прыдумаў адзін вельмі вядомы чалавек? І хто такі? Леонардо да Вінчы. Гэта той знакаміты мастак і архітэктар, які першым зрабіў схемы і ветралёта, і самалёта, і парашута, і начарціў канструкцыю незвычайнага падвяснога мосту. А карціны ён якія стварыў. У самых вядомых музеях свету наведвальнікі не могуць ад іх адарвацца. Многія дагэтуль спрабуюць разгадаць загадку яго твораў. Дык вось, знакаміты Леонардо да Вінчы аднойчы думаў, што можа дапамагчы маракам падчас шторму. Ён намаляваў такі круг і вельмі дакладна разлічыў яго памеры і вызначыў месца, дзе ён павінен знаходзіцца на караблі. Цяпер выратавальныя кругі робяць з розных матэрыялаў, розных памераў і колераў. Так, але ж аснову заклаў Леонардо да Вінчы. Усё зразумела. І вы, сябры, не забывайцеся на такія кругі, ды надзіманыя нарукаўнікі, калі адправіцеся да вады. Ды не забудзьцеся ўзяць з сабой дарослых. Таму што адным дзецям каля вады знаходзіцца небяспечна. Думаю, што ўсе нашы гледачы добра памятаюць гэта правіла і ніколі яго не парушаюць. А мы ніколі не забываемся на наша галоўнае правіла – паказваць вам цікавыя мультфільмы. Мы спадзяёмся, што вы падчас летніх канікулаў не забываецеся чытаць кніжкі. І таксама вельмі карысныя дзіцячыя часопісы ад умняшы. А я люблю разгадваць красворды і рэбусы. А я люблю расфарбоўкі, загадкі ад умняшы. А яшчэ нам вельмі прыемна, калі вы знаходзіце час, каб адказваць на пытанні, якія мы задаём у нашых праграмах. Ды яшчэ дасылайце нам цікавыя лісты і малюнкі. Так мы атрымалі цудоўныя партрэты. Ад сястрычак Серафімы і Васілісы Барэль з вёскі Рудня, што знаходзіцца ў Свіслацкім раёне Гродзенскай вобласці. Старэйшая сястрычка Серафіма ўжо скончыла 3 класы і вельмі акуратным почеркам напісала нам цудоўны ліст. Яна расказала, што малодшая Васіліса ў верасні пойдзе першы раз у першы клас. Дзяўчынкі вельмі любяць глядзець «Добраранак» і не прапускаюць ні аднаго выпуску. А яшчэ Серафіма сама склала цудоўны верш пра нас. Кожнай раніцай устаю, Касю з Лесікам гляджу. Тут і гульні, і загадкі, школкі мы нясём дзясяткі. Усё правільна. Мы дапамагаем стварыць настрой на ўвесь дзень. А вучань з добрым настроем на занятках атрымлівае самыя лепшыя адзнакі. Серафіма падзялілася з намі яшчэ адным цудоўным вершам. Жыву я ў Беларусі і гэтым ганаруся. Люблю я свой куточак і елку з клёнам і дубочак. Грыбоў тут поўныя кашы, нясём мы з лесу шы-шы-шы. Бягуць па сцежцы мурашы, тут мама з татам і сябры. У пушчах водзяцца зубры, у рудаўцы поўна шчупакоў і белых птушак родны дом. Здорово! І нам так захацелася прыехаць да вас у госці, дзяўчынкі. Але ў нас кожны дзень падчас летніх канікул распісаны па хвілінах. Столькі ўсяго трэба паспець. Аднак мы будзем вельмі старацца, каб знайсці час на падарожжа па Беларусі. А вы не забывайцеся, мы і так сустракаемся з вамі роўна ў 7 гадзін раніцы. І зараз самы час, каб прызначыць нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! І ў падарунак яшчэ адзін мультфільм.